есть место и для белых трусов. Мы, трусы, вельмі уважліва назіраем за тым, як удасканальваецца перакладніцкае мастацтва ў вашай краіне. Справа ў тым, што ўсё, што адбываецца менавіта вакол нас. Ну, успомніце, колькі выклікала спрэчак пытанне пра тое, як зваць вядомага мядзведзіка. Веня Пух альбо Веня Пых. Але самы разумны у гэтай кнізе, як вядома, быў хто? Трус. Па-другое, 2 гады таму уся краіна спрачалася пра тое, што менавіта павінен спяваць беларускі спевак на дзіцячым Еўрабачанні. Калі нехта не разумее, скажу. Мы, чароўныя і простыя белыя трусы, гэта не толькі 130 кілаграмаў жывой вагі, але і аб'ект для того, каб нас апявалі. Таму я не ведаю, чаму мне прапанавалі уручаць менавіта за прозу. Я лічу, што трэба было за паэзію, але мажліва у гэтым і ёсць пэўны сэнс. Таму што як яшчэ перакласці нашу нацыянальную мову трусянку? Так. Яшчэ раз дзякуй арганізатарам за тое, што запрасілі. Дзякуй маёй жонцы, спадарыне Трусовай, за то, што дазволіла гэта зрабіць. Яна сказала, калі мой выгляд з гэтымі вушамі з'явіцца ў інтэрнэце, то так. Не пусціць. Гавару праўду. Прэміяй інтэрнэт-часопіса перакладной літаратуры «Трэці свет» ганаруецца Вера Бурлак. На тым усё і скончылася.